ранку, сябры. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Усім салют! Хутка, Новы год. Усяго праз некалькі дзён. Усіх чакаюць падарункі. І цукеркі, пачастункі. Чамусьці, калі святочны настрой, вершамі гаварыць хочацца. А ці гатовыя мы да Новага году? Гатовыя. Ёлачка ўжо прыгожая. Гірлянды на месцах. Хлапушкі і серпанцін падрыхтаваныя. А падаруначкі для сваіх сяброў таксама. Лесик, ну скажи, что ты мне подаришь? Не скажу, не цікава будзе. О, а ты, Ілля, таксама не скажешь? Не, наберуся цярпення. Ай, ну добра, давядзецца пачакаць. Зато як весела будзе, калі ўсе свае падарункі распакуюць. А яшчэ ад Деда Мороза будуць. Што вы у яго папрасілі? Я папрасіў Деда Мороза новы канструктор. Я папрасіў вялікую кнігу казак. Здорово! І нам пачытаеш. А я прыгожую карону, як у прынцэсы. Навошта я на табе? Ты так самая найлепшая прынцэса. Ой, дзякую. Але з кароны яшчэ прыгажэй буду. Яна не пашкодзіць. А ведаеце, чаго яшчэ нам не хапае? Чаго? Здаецца, усё ёсць. Маскарадных касцюмаў. Мы раней з Лесікам думалі, кім на маскарадзе быць, але потым закруціліся і забыліся. Так, забыліся. Нічога, у нас яшчэ ёсць час. Правильно! А давайте зараз жа іх і зробім і наладзім маскарад з вершыкамі, прарэпеціруем перад святам. Давайте, які ж Новы год без карнавальных касцюмаў? О! А я ўжо прыдумала, кім буду. І я. Тады хадзем пераапранацца. Хадзем. А вы, дарагія нашы гледачы, пакуль мульцік паглядзіце. Хутчэй, пабеглі! Чакайце, а я? Атрымліваецца, адзін я не вырашыў, кім буду. Эх, што б такое прыдумаць? Можа, ідэя з'явіцца, пакуль мульцік будзе ісці. Сябры, глядзім разам. Ну вось, мульцік скончыўся, а ў мяне ніводнай ідэі наконт навагодняга касцюма. А вось і вы! Ух ты! А гэта хто? Не пазналі? Хвалі набягаюць, карабель гайдаюць, йо-хо-хо. Плаваюць акулы, злыя каракулы, йо-хо-хо. Зразумела, ты пірат! Правильно. Я прыплыў да вас з далёкіх краёў. А скарбы ты нам прынёс? Вядома, вось цэлы мех. А ты хто? А вы таксама адгадайце. Я па даху ўсё хаджу і навокал я гляджу. Мяккія лапкі, на лапках драпкі, шаўковая спінка, а вочкі залацінкі. Мяу. А, ты котик. Угадали! Мяу, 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 мяу. Адкуль ты на нас прыйшоў, котик? З даху саскочыў і адразу да вас. То праходзь, сядай побач з Лесікам. Дякую. Мяу, мяу. Лесік, мы з Ільёй свае касцюмы паказалі, цяпер твая чарга. Так, здзіўляй нас, йо-хо-хо. Не здзіўлю. Чаму гэта? А ў мяне няма касцюма. Як? Не магу прыдумаць, кім быць. Лесік, я цябе не пазнаю. Куды падзелася твая фантазія? Не, з фантазіяй у мяне ўсё добра. Вось толькі выбраць не магу. Не хвалюйся, мы ўсё вырашым. Скажы, якім павінен быць твой персанаж? Ну, моцным. Ха, цудоўна. А яшчэ спрытным. О, добра. І каб меў звышздольнасць. Ага. Ілля, мы ўсё правільна ўгадалі. А я ж табе казаў. Вы нешта прыдумалі? Што? Мне раскажыце. Не спяшайся. Гэта сюрпрыз. І ён у мяшку пірата. Праўда? Пакажыце, пакажыце. Але оп. Гэта ён? Так, касцюм Бэтмена. Ён жа падыходзіць, праўда? Моцны, спрытны і са звышздольнасцямі. Тое, што трэба. Менавіта пра яго я і марыў. Дзякуй вам. Калі ласка. Ой, як жа прыемна рабіць сябрам розныя прыемнасці. Асабліва на Новы год. Ну, я пабег.
не терпіцца яго прымерыць. Бяжы, і нам усім цікава будзе на цябе паглядзець. Праўда, сябры? Як буденька. Мы пачакаем, мульцік паглядзім і пакойчык яшчэ болей упрыгожым. Другую частку мультфільму, сябры, даглядзім крыху пазней. Набярыцеся цярпення. Алесік вярнуўся? Не, усё яшчэ свой маскарадны касцюм прымярае, а мы з Іллёй пакойчык упрыгожваем. Кася, паглядзі, вось так будзе добра? Не, давай крыху ніжэй. Сюды? Ага, цудоўна. Ой, а што гэта было? Ілля, ты бачыў? Не, мусіць, табе падалося. Ну, можа, і так. Ой, зноў! А зараз бачыў? Ага. А вы, сябры, і яны заўважылі. Эй, хто тут? Пакажыся! Та-да-да-дам-та-дам! А вось і я! Калі трапіш у бяду, я на выручку прыйду. Я спяшаюся, лячу, усім дапамагчы хачу. Я за ўсіх сяброў гарой, бо я звыш супергерой. Наш Бэтмен вярнуўся! Здоровский костюм, правда? Класны! Ты сапраўдны супергерой! І як вы здагадаліся, што я менавіта такі хачу? Мы просто цябе вельмі даўно ведаем. Вось і здагадаліся. Дзякуй вам, сябры. Калі ласка. Цяпер мы ўсе гатовыя да навагодняга маскараду! Ура! Як я люблю рыхтавацца да свята. І я, а галоўныя сюрпрызы і навагоднія цуды яшчэ наперадзе. Толькі раней часу іх раскрываць не трэба. Нецікава будзе. Мы не збіраемся. Усяму свой час. А зараз самы час паглядзець працяг мультфільма. Усе яго чакаюць. Цудоўна, глядзім. Да Новага года яшчэ некалькі дзён, а настрой ва ўсіх ужо такі святочны. Дзяўчынкі і хлопчыкі, а вы падрыхтаваліся? І касцюмы у вас таксама ёсць. Вядома, ёсць. Тады абвяшчаем парад навагодніх касцюмаў ад гледачоў. Правильно, малайчына, Кася, здорово ты придумала. Так, ура, я такая. Сябры, намалюйте свае навагоднія касцюмы і дашліце нам. А мы будзем угадваць, хто вы. Классно! А потым усім покажем. Нагадваем наши адрасы. Электронны доброранок.tv@gmail.com І паштовы 220 114, город Мінск, вулиця Макаенка 9, програма «Доброранок». Мы ўжо чакаем ваши малюначкі. А зараз час развітвацца. До побачення, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры. Памятайце, мы з вами, як заўсёды, сустрэнемся зранку. У нашым добраранку!